Вітаю, сябры. Так, тут тэхнічна трэба навучыцца хутка скакаць з вытворювання відэа. Сёння будзем трошкі працаваць з дадатковымі функцыямі. Я не магу сказаць, што па-новаму, таму што канал Хелен Мінская ўжо рабіў такія рэчы, я ўжо дэманстравала вам некаторыя навіны, і нарэшце мы павяртаемся да гэтага фармату. Я попрошу вас написать, калі ласка, як гук, як відэа, таму што я зноўку за 2 хвіліны да пачатку трансляцыі умудрылася долбануць сваю камеру аб падлогу. Я вельмі таленавіта ў гэтым пытанні, таму вось гэта ў мяне, шчыра кажу, нейкі проста расходны матэрыял. Вітаю, сябры, Артемчыку, вітаю, дзень, вітаю. Андрію, пане Андрію, вітаю, щиро, слава Україні, героям слава. Олекса Ковалів, вітанечко, друзі, вітаю. Нрльол, живі вічно, наша сінявока. Дякую нашим модераторам, моїм модераторам, які сочать за трансляцією, які допомагають у праці і не створюється ніяких проблем з трансляціями. 10-10, пане Андрію, дякую щиро за таке повідомлення, воно мене дуже радує. Я вельмі спадзяюся, сябры, што у вас не гальмуе трансляцыя. Я вельмі спадзяюся, што з гукам сёння больш-менш усё роўна і нармальна. Вы мне пішаце пад відэа папярэдніх прапановы. Я звяртаюся да вас, калі у вас ёсць ідэі, калі вы хацеце атрымліваць, мабыць, нейкую больш дакладную інфармацыю, калі ласка, звяртайцеся, я заўсёды адчынена да дыялогу. Сёння у нас бамбічная проста навіна. Я сёння ў 1000 раз удакладнілася ў тым, што нашыя беларусы гэта лепшае, што ёсць у маім жыцці, таму што зараз будзем абмяркоўваць падзеі і сумная навіна. Так, прыходзіць з кратаў, але з зямлі прыходзіць паведамленні рознага характару, і яны, для мяне больш пазітыўныя, больш крыху гуку. Зараз спрабую дадаць, але шчыра кажу, ОБС-ку маю рвёць, проста яна чырвоная ўся і крычыць, што ты вельмі гучная сёння. Але калі вам не хапае гуку, канешне, пішыце, калі неабходна яшчэ пасілю, не праблема абсалютна. У першую чаргу гомельцы абавязаны рыхтаваць вызваленне шляхціча, але дапамога прыйдзе з усёй Беларусі. Дзякую, Нрльол, за падтрымку, за вашу шчырасць на канале. Не сварыцеся, калі ласка, на канале Народная грамада на Вераніку. Мы супрацоўнічаем. Сёння я пакажу яе працу, за што я ёй шчыра ўдзячна, таму што яна ў вельмі складаных умовах. Яшчэ неяк робіць добрыя годныя рэчы для каналу, таму некалькі навінаў сёння абмяркуем. Адна з галоўных навінаў, канешне, сёння 500 дзён з моманту, як у нас адабралі фізічна Міколу Статкевіча, у нас забралі лідара, і гэта было спрамована, мы чакалі гэтага. На жаль, мы гатовыя былі да таго, што яго хутчэй за ўсё зачыняць. Мы спадзяваліся, што гэта будзе нейкі проста умоўны кароткі тэрмін, таму што ў той час вельмі карысталася папулярнасцю тэрмін 15 сотняў, і дзейсна у траўні, калі яго схапілі, сёння вы пабачыце кадры, як гэта адбывалася, першыя 15 сотняў, і мы паехалі яго сустракаць. Мы былі ўпэўненыя, што ён павінен выйсці, але адбыўся, гэта не быў суд. Адбылася яшчэ адна справа, далі яшчэ 15 сотняў, і падчас гэтых 15 сотняў нам стала вядома, што на яго адчынілі крымінальную справу абсалютна незаконна, абсалютна без падставы, і ўжо больш за год. Гэтая справа ніяк не рухаецца, мы не можам яго абараняць. Працуюць адвакаты, я нагадаю, што
вельмі якаснага, вельмі добрага адваката Мікалая Статкевіча пазбавілі ліцэнзіі, таму што ён годны, адмовіўся падпісваць злачыннымі прадстаўнікамі адной з галін улады. Ён не падпарадкаваўся, таму што яны яму прапанавалі, і ён адмовіўся падпісваць дакумент аб неразгалошанні па пытаннях судовай справы, за што яго вельмі хутка, даволі такі хутка прыбралі, і зараз навінаў амаль няма ад прадстаўнікоў, хто абараняе Мікалая Статкевіча, але ў той жа час мы атрымліваем ад яго лісты і, канешне, з дапамогай пані Марыны Адамовіч, якая лістуе з ім вельмі актыўна, у іх гэта асабістыя такія адносіны ў гэтым пытанні. Яны заўсёды ведаюць, колькі лістоў знікла, колькі лістоў дайшло. На жаль, яна ўжо профі ў гэтых пытаннях па палітычных зняволеных, таму мы атрымліваем інфармацыю з-за кратаў, і ўжо актывісты скрозь строкі ловяць, канешне, яго настрой, яго пасылы, яго парады. Мы вельмі уважліва, шчыра кажу, слухаем тое, што надае пані Марына для публічнага доступу, тое, што яна паведамляе нам ужо як актывістам каманды Народнай грамады, што Мікалай Статкевіч перадаў з-за кратаў, што па магчымасці, што прайшло цэнзуру, але мы умеем яго чытаць, мы умеем некаторыя словы спрымаць як такія маячкі для нас, што ли. Адзін з прыкладаў я прывяду, калі мяне транслявалі як злачынку па дзяржаўным, я ў Коскі звычайна беру дзяржаўнае тэлебачанне, мяне паказалі ў праграме «Панарама», мяне там выставілі нейкай злачынкай абсалютна, праект дапамогі, дзякуй, што рэкламу далі. Вось гэта самая якасная рэклама насамрэч, таму што вось якраз такі пасля гэтага пачалі шукаць антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом», Хелен Мінскую, і людзі пачалі звяртацца да нас яшчэ больш, таму вось такой сіндром Барбары Стрэйзанд спрацаваў. Але ў той жа час Мікалай Статкевіч паведаміў у адным з лістоў, што пасля «Панарамы» ён не смог паглядзець навіны. Вось, такім чынам нам стала вядома, што ён бачыў мяне, ён ведае, чым я займаюсь, і ён з кратамі ведае, што мы не спыніліся, мы не склалі лапкі, не сказалі, што мы больш не будзем гэтым займацца. Актывіст – гэта стан душы. Немагчыма стаць актывістам і немагчыма спыніцца быць актывістам. Як заўважылі мае сябры, гэта назаўсёды. Ты заўсёды будзеш бароцца за праўду, ты заўсёды будзеш бароцца за правы сваіх грамадзян, грамадзянаў іншых краін на міжнародным узроўні. Быць актывістам – гэта для мяне вельмі ганарова, і я вельмі удзячна камандзе Народнай грамады за тое, што свайго часу яны пабачылі нешта такое ў маіх вачах, што прапанавалі мне далучыцца да каманды і ўжо разам працаваць. І вось уже больш за 2 гады, як мы побач адзін з адным, плячо а плячо уже цэльнай камандай працуем на карысць Беларусі. І за гэты час мы страцілі толькі аднаго актывіста, супраць якога я у тым ліку галасавала, гэта Сергей Лук'янаў, хто ва ўкраіне яго ведае. Гэта злачынец, гэта здраднік, ён здаваў маіх паплечнікаў, ён маніторыў нас на плошчы. Гэта абсалютная курва, і гэта быў адзіны выпадак, пакуль я з камандай, калі мы запусцілі супраць актывіста працэдуру галасавання па выключэнню. Больш такіх выпадкаў не было. Вось за маіх 2 гады ў Народнай грамадзе адзіны выпадак, калі актывіст сышоў па ініцыятыве каманды Мікалая Статкевіча. Рэшта актыву мы не страцілі, рэшта актыву і далей працуе, і далей мы вымушаны былі пакінуць Беларусь. Але гэта не азначае, што мы спыніліся і не будзем працягваць ратаваць нашу краіну. Дзеля таго, каб мы маглі працаваць, мы пакінулі радзіму.
Не таму, што мы спужаліся. Падчас, калі мы гатаваліся да умоўнай прэзідэнцкай кампаніі, мы пры сустрэчах часта абмяркоўвалі, што рабіць пры затрыманні, што мы можам казаць, як нам плаваць, каб не здаць сваіх паплечнікаў. Мы разумелі, што, магчыма, нас будуць катаваць дзеля таго, каб выбіць паказанні. Кожная наша сустрэча з актывістамі, часткова пра гэта распавядае Вераніка Мішченка на сваём канале, на канале Народная грамада. Кожны раз нашы размовы пачыналіся з таго, ці гатовы мы працягваць пад гэтым прэсам, пад пастаянным назіраннем, пад праслухоўкамі працаваць далей. Ці гатовыя мы працягваць вось гэты страшэнны шлях, але пры канцы якога мы пабачым вынік нашай працы, мы пабачым вольную незалежную Беларусь. І ў той час ніхто не сышоў з дыстанцыі. Мы ведалі, што за намі палююць, мы ведалі, што нас слухаюць, мы ведалі, што за намі сочаць. У мяне ёсць пост на Facebook, як мы з Сергеем Спарышам сустракаліся, проста петляя па Менску і дамаўляючыся праз нейкія умоўныя нашыя сігналы дзеля таго, каб сустрэцца. І так, мы працавалі ў такіх умовах. Але мы ведалі, дзеля чаго мы гэта робім. У нас ёсць наш кіраўнік, наш лідар. Чалавек, якой прайшоў цяжкі шлях, страшны шлях, але ён ніколі не дазваляў сабе здрадзіць Беларусь. Шляхціч Статкевіч, сапраўдны сын Беларусі, сапраўдны сын сваёй бацькаўшчыны. Я памятаю, як мы стаялі на плошчы. Я памятаю, як ён гучна заклікаў беларусаў да мегафону. На жаль, мы зараз можам канстатаваць, у той час нас не чулі. Я дакладна памятаю сваю актывісцкую дзеяльнасць і як беларусы не хацелі спрымаць тое, што робіць апазіцыя сур'ёзна. Нягледзячы на тое, што нас было не вельмі шмат, мы смаглі сакумуляваць аграменную колькасць людзей. Плошча 2010, пра якую я ўчора распавядала, сакумулявала актыў плошча 2010 і новы актыў плошча 2020, польскі пан 100 гривень. На мікрафон дзякую. Сакумулявала гэтую плошчу 2020. Яна не скончылася. Сёння дакладна мы будзем размаўляць, калі пра навіны. Вось гэта тыя маркёры, па якіх я азначаю, што ўсё будзе добра. Для мяне гэта відавочна абсалютна. Я шчыра жадаю кожнаму беларусу натхніцца Мікалаем Статкевічам, натхніцца яго парадамі, натхняцца яго лістамі, верыць у будучыню. Ён ніколі ў негатыўным кантэксце не адгукаўся ні пра кога. Калі ён хацеў напісаць на кшталт нейкіх дрэнных падзеяў, ён вельмі асцярожна выкарыстоўваў тыя словы, якія не давалі дэматывацыю, наадварот. Кожным сваім лістом ён матывуе, ён згадвае нам, што барацьба трывае. Пакуль ён там, мы павінны працаваць. І мы працуем. Так, у складаных умовах. Калі ёсць меркаванне, што актывісты выехалі за мяжу, сядзяць на мяшках з грашыма, пры гэтым нічога не робячы, ну, гэта памылка, і адна з прапаноў пісаць кнігу, як актывісты ўсё гэта рабілі, напэўна, ёсць сэнс. Зараз актывісты пачынаюць пісаць свае кароткія ўзгады, мы пішам пра тое, што з намі адбываецца зараз. І, мабыць, гэта калісьці будзе патрэбна нашым дзецям, унукам, як зараз мы звяртаемся да плошчаў з пачатку 90-х і глядзім, што там адбылося. Чаму ў той час не атрымалася пераламіць сітуацыю? Таму ў той час, разумеючы, што абсалютна ублюдачныя тварына пры ўладзе, чаму не атрымалася яго знесці? Хто стаяў за ім або перад ім і не даў магчымасць развівацца Беларусі як любой нармальнай цывілізованай краіне Еўропы? Мы прымалі Беларусь пасля развалу СРСР
не ў горшым стане. У нас была перспектыва розвітку аграменная. Чаму мы страцілі? Мы павінны зрабіць вынікі і рухацца ўперад ужо з тым досведам, якой мы атрымалі з тых памылак, якія мы прапусцілі тады. І я ў тым ліку, і вы ў тым ліку, хто з Беларусі зараз глядзіць на мяне. Мы павінны ўсе зрабіць вынікі з падзеяў, якія адбыліся тады, дзеля таго, каб не прапускаць памылкі зараз. Сёння галоўная навіна для мяне прыватна вельмі з пазіцыі аналізу нашай дзейнасці цікавая. Сёння быў моцны ўброс з боку Губазіка. Вітаю, Васіль Касакач. Пра тое, што нібыта каналы, тэлеграм-каналы, якія вызнаны экстрэмісцкімі, яны будуць групаваць людзей і суполка, якая вызнана экстрэмісцкай, усе падпісчыкі, якія там знаходзяцца, аўтаматычна трапляюць у катэгорыю экстрэмістаў, і такім чынам сёння тое, што адбывалася ў вялікіх тэлеграм-суполках, гэта патрэбна было проста назіраць, як масава пачалі адпісвацца беларусы. Я не асуджаю іх за гэта. Ні ў коім разе. Я яшчэ раз падкрэсліваю, штодня я з зямлёй, штодня я атрымліваю паведамленні ад іх. Мы вядзем актыўную перапіску. Мы фактычна працуем на зямлі. І адчуць, што людзі там напужаныя, так, напужаныя. Ці не гатовыя яны да барацьбы, я бы так не сказала. Яны гатовыя да барацьбы, яны чакаюць вось тую хвіліну, калі можна будзе зноўку выбіць сабе плошчу. Але гэта будзе пазней, не зараз. І сёння масавы сыход з вялікіх суполак беларусаў прадэманстраваў, што людзі працягваюць хавацца. Мы не засуджваем іх. Але я адзначыла для сябе. Нашы каналы, нашы рэсурсы, яны не такія шматлікія, як мабыць, профінансаваныя, мабыць, ідэйныя каналы, я не ведаю. Вялікія каналы вельмі хутка набіралі аўдыторыю, і яны столь жа хутка яе страчалі. Нашы рэсурсы, што самае цікавае, зранку, калі быў брос гэтай інфармацыі, я маніторыла. Каналы народнай грамады не вызнаны экстрэмісцкімі. Мы не ў камандзе элітнай, што называецца, але і, мабыць, гэта таму, што ў нас не шматлікая аўдыторыя. Але ў той жа час, не гледзячы на ўсе ўбросы, не гледзячы на ўсе пагрозы з боку Губазіка, сёння канал народнай грамады, тэлеграм-канал народнай грамады, не пакінуў аніводны ўдзельнік. За што я ім шчыра падзякавала, і я напісала, што нашы людзі не ссыкуны. Ніхто з іх не спужаўся і не пакінуў аўдыторыю, з якой яны звыклі размаўляць. Тут я хацела бы зазначыць, падчас нашай працы з каналамі народнай грамады мы шмат увагі прыдзялялі бяспекі. Я яшчэ раз падкрэсліваю, мы ніколі не заклікалі людзей да небяспечных дзеяў. Бяспека для нас, бяспека людзей – гэта прыярытэт. Таму мы рабілі ўсё магчымае. Свайго часу Олекса вельмі дапамагаў нам з канала. Ён раіў вельмі карысныя рэчы. Мы былі адні з першых, хто пачаў выкарыстоўваць ботаў дзеля таго, каб шукаць злачынцаў, каб не пісалі правакатыўныя пасты, каб да нас не забегалі нейкія суполкі, на падставе якіх можна будзе, не суполкі, карыстальнікі, за якіх можна будзе знесці канал. Олекса ў той час, літаральна за пару гадзін, абараніў чаты нашых рэсурсаў, за што яму асабіста вельмі ўдзячна. Ён размяшчаў таксама інфармацыю, як абараніць тэлефон, дзеля таго, каб туды ніхто не ўлез і не мог нейкія гадасці зрабіць, як схаваць імёны, як схаваць нумары тэлефонаў. Увесь гэты досвед мы бралі ў украінцаў, і мы былі тыя першыя, хто
максімальна абараняў свае чаты. На сённяшні дзень наша аўдыторыя не шматлікая не таму, што да нас не далучаюцца, а таму, што тыя упоратыя тварыны, якія хочуць далучыцца, фізічна гэтага зрабіць не могуць. Мадэрацыя на канале працягваецца, ніхто не страціў аніводнага рэсурса. У гэтым пытанні народная грамада. Я вельмі ганаруся нашымі мадэратарамі, я вельмі ганаруся нашымі памочнікамі. На сённяшні дзень народная грамада не страціла аніводнага свайго рэсурсу. У нас бяспечна. Нягледзячы на это, мы ствараем новыя дадатковыя рэсурсы, дзе мы дублюем інфармацыю. Мы расцягваем аўдыторыю нашу дзеля таго, каб калі у выпадку, бывае усялякае, мы страцім адзін рэсурс, мы не загубілі людзей. Таму сёння для мяне вельмі паказова было тое, што ад нашых рэсурсаў не пачалі бегчы, як шалёныя. Гэта для мяне прыватна адзнака якасці таго, што каналы працуюць годна. Так, яны не самыя шматлікія, але на сёння у нас без баявых стратаў, за што я іх прывітала, за што я ім падзякавала. Таму нашы сябры, хто падпісаны на рэсурсы народнай грамады, хто падпісаныя на каналы Статкевіча, хто падпісаныя на каналы Хелен Мінскай, трымаем строй. У нас усё добра. Смотрю Реал Беларусь, Маланка і ваш. Годныя каналы, ніводнага нумара тэлефона не трымаю. Правільна, журналёў падказвае лайфхакі. Так, дзейсна, першапачаткова, што мы рабілі для нашых каналаў, гэта максімальна, вітаю, максімальна абараніць людзей, якія знаходзяцца ў чатах. Вы памятаеце, што, па-першае, каго пачалі браць спачатку? Пачалі браць блогераў. Была хваля затрымання ў блогераў, памятаеце, Шэрага Кота, Алексея Кабанова, масава затрымлівалі блогераў. Зараз асабіста будзем па ім працаваць, але гэта зноўку ўсё ў будучыні. Масава затрымлівалі блогераў. Наступная хваля кранулася адміністратараў тэлеграм-каналаў. Адміністратары тэлеграм-каналаў выязджалі не таму, што яны баяліся, што іх схопяць, а таму, што яны разумелі, што ў іх руках асноўны беларускі рэсурс. І вось гэтыя рэсурсы мы ратавалі як маглі. Я цудоўна памятаю, як я вывозіла актыў народнай грамады. Так, гэта рабіла я. Я вывозіла ўсё тое, што належала, і зараз належыць маім паплечнікам тое, што належыць нам, каб аніводная курва не дабралася да нашых рэсурсаў. У той час мы рабілі шмат рэчаў дзеля таго, каб рэсурсы народнай грамады не патрапілі ў чужыя рукі. У нас гэта атрымалася на сённяшні дзень. Мы без стратаў і працуем далей, якасна і годна. За што я шчыра дзякую усім тым, хто дапамагаў нам абараняць рэсурсы, усім тым, хто дапамагаў нам зберагчы рэсурсы, хто зберог архівы народнай грамады. Мы выйшлі з гэтай гісторыі без страт. На сённяшні дзень відавочна, што я ўжо не з'яўляюсь вось той акумулятыўнай сілай, якая трымае ўсё ў сваіх адных руках. Канешне, не, таму што шмат актывістаў зараз знаходзяцца за мяжой. Мы пераходзім на бяспечныя пляцоўкі, мы відавочна пераносім каналы да адміністратараў, якія не могуць уплываць на нашу палітыку, але ў той жа час яны вельмі годна працуюць на рэсурсах дзеля таго, каб туды не патрапіў ніхто з злачынцаў. Таму трошкі прачыніла вам вось такую завесу нашай працы. Была вельмі вялікая верагоднасць таго, што калі мы не прадпрымем меры па абароне нашых рэсурсаў, мы іх можам страціць. Мы павярнулі, дарэчы, рэсурс храмата.орг, яна працуе, сайт Мікалая Статкевіча, сайт народнай грамады працуе, ўсё добра. Іх не ламалі, іх не знішчылі, быў тэхнічны збой, як нам паяснілі, і
Зараз гэтыя рэсурсы зноўку ў агульным доступе, але, канешне, мы аператыўна выгрузілі з іх усе архівы, якія толькі можна, і нельга, усе пасты спісалі, таму на сённяшні дзень аднавіць нашыя пляцоўкі не складае аніякай праблемы абсалютна. Таму, калі нас выпадкова блокнуць, або нас выпадкова хтосьці хакне, а вы яшчэ нейкую гадасць зробіць, мы аднавімся літаральна за дзень і зноўку будзем працаваць на карысць Беларусі. Сергій Косяк, вітаю, вітанечка, даражэнькі. А што гэта ты ў мяне? Я так люблю раздаваць модеркі. Ладно, не буду распавядаць, не буду. Я тут ОБС-кі не магу надаць, пробачце. Ну, трошкі потым. Героям вічна слава і смерть кацапам, пише Василь Сакач. Так, Василько, так. Олена вивезла касу. Ну так. Партыйная каса. Я просто зараз гэта яшчэ нельга распавядаць, таму што я падкрэслю, у Беларусі засталася шмат актывістаў нашых, і, канешне, я не гатова іх падстаўляць. Трошкі пазней мы распавядзем, як усё гэта рабілася, там што ялкі, паролі, вся гэта гісторыя, я шчыра вам кажу. Вось так згадваеш, дзейсна, напэўна, трэба кнігі пісаць. Мабыць, калісьці гэта будзе камусьці цікава. Оленка, як твои справы, сонечко, все добра, я на волі, я працую, і зараз мы будзем трошку ўжо прыдзяляць увагі сённяшняй тэме, галоўнай тэме. 500 дзён за кратамі знаходзіцца Мікалай Статкевіч. Мабыць, адно з нашых галоўных дасягненняў на сёння гэта тое, што мы не проста збераглі актыў народнай грамады. Гэта не тое, што у нас ёсць магчымасць на сёння працаваць далей. У нас ёсць магчымасць крычаць на ўвесь свет, што ў нашай хаце беда. І калі агулам, я не дыскрэдытую іншыя каманды, ні ў коім разе. Абсалютна. Гэта не таму, што мы афігенна крутыя, а яны лузеры, не. Я падкрэслю, гэта не дыскрэдытацыя іншых каманд. Але на сённяшні дзень апазіцыйныя сілы, на жаль, таго часу не прымаюць удзел у інфапалітыкі Беларусі. БХД, мне не зразумела іх пазіцыя, таму што шмат актывістаў беларускай хрысціянскай дэмакратыі знаходзяцца за мяжой. Чаму мы іх не чуем амаль? Для мяне пытанне. Мабыць, неабходна ім пагрукаць у дзверы, мабыць, яны не ведаюць, на якіх пляцоўках яшчэ можна надаваць інфармацыю, каб яе распаўсюджваць. Мы гатовы дапамагаць у гэтым пытанні, безумоўна. Каманда Паўла Севярынца, яна павінна працаваць, таму што гэта прабеларуская каманда, гэта абсалютна годная каманда і, канешне, яны быць павінны ў інфармацыйным полі. Плюс каманда Сергея Ціхановскага, яна зараз, тыя актывісты, якія паспелі выехаць і якія зараз маюць магчымасць выехаць, яны таксама аднаўляюцца зараз. Яны спрабуюць разагнацца нанова. Я нагадаю, што каманды краіны для жыцця раздзяліліся на крыло Сергея Ціхановскага і крыло Святланы Ціхановскай. То бок, калі вы бачыце краіну для жыцця, яны яшчэ ніяк не вызначаюцца, да якога крыла яны належаць, але тое, што гэта разнапалярныя суполкі, ўжо на сёння можна сказаць дакладна. Так, яны абсалютна розныя, яны займаюцца рознай дзеяльнасцю, і фонд краіны для жыцця гэта не той фонд краіны для жыцця, якой бы, мабыць, там людзі сабе ўяўлялі, што ён датычны да Сергея Ціхановскага. Або наадварот, што ён датычны да Святланы Ціхановскай. Увогуле не, то бок там трошкі раздрайв, якой і нам не зусім зразумела. Піша, што донат не чуваць. Зараз я, прабачце, я не бачу мікшера, каб мікрафон да яго быў. Прабачце, сёння экран, я буду зачытваць вам донат. Таму у гэтым пытанні зноўку краіна для жыцця аднаўляе свае сілы. Я ведаю, зараз будзе шмат працы ў іх у тым ліку, таму чакаем ад іх навінаў.
І да чаго я гэта кажу? На сённяшні дзень сілы той апазіцыі, якая была да выбарчай кампаніі, якая рабіла выбарчую кампанію, ну, умоўна выбарчую, канешне, выбараў няма, мы ў гэтым цырку удзел не прымалі, але зрабілі ўсё магчыма, каб беларусы пабачылі, што адбываецца ў іх пад носам. І на сённяшні дзень, Сергій Косяк, 100 гривень, я дуже рада, що особиста знайомість з тобою, це взаємно. Я дуже пишаюсь вами, і ви знаєте, як я з величезним задоволенням з вами зустрічаюсь на шоколадку. Ясно, я зрозуміла. Тут іде зараз мова не Оленки Нарошенки, а на шоколадку Світоч. Я щиро дякую. Окей, прийняла, поймала. І завтра покажу шоколадку Світоч, коли мені атрымаецца її набыть. Дякую, сябры, што падтрымліваеце праекты. Гэта для нас вельмі важліва. Я нагадываю, што мы працуем як з украінскімі праектамі, так і з беларускімі. Таму хутка будзем, як то кажуць, зараз распільваць касу. У канцы месяца мы будзем з вами піліць донэт-сістэму і дапамагаць усіма магчымымі спосабамі нашым праектам. Шмат заявак зараз трапляе ў антыкрызісныя. Ёсць таксама у нас балючая тэма, гэта сем'і нашых загінутых у АТО. Мы па магчымасці дапамагаем, па магчымасці робім прыемныя штукі для іх, але, ну, на мой прыватны погляд, гэтага недастатня, таму я вырашыла павярнуцца ў праект дапамогі сем'ям. І на сённяшні дзень траціна ад донэт-сістэмы, якую вы бачыце на экране, яна накіроўваецца нашим матулечкам, якія страцілі сваіх чалавіків, сваіх коханых людей, якіх яны больш ніколі не пабачаць, акрамя як на фота. Гэта сумна. І вось для нас 500 дзён гэта тая лічба. Я заўсёды, ведаеце, я заўсёды чамусьці па-першае, ганаруся сваёй камандай, таму што мы не страцілі нічога. Мы, наадварот, мы зараз працуем вельмі інтэнсіўна. Гэта 90% зачыненай працы, якую мы не паказваем, таму што яна кранаецца зямлі. Гэта велічэзная колькасць працы там, якую нельга агучваць. Але гэта якасная, годная праца. І я спадзяюся, хутка пра яе стане вядома, тому што Беларусь будзе незалежнай, і мы зможам агучыць увесь той аб'ём, якой мы робім дзеля таго, каб і Мікалай Статкевіч, і Сергей Спарыш, наш сакратар, і рэшта беларусаў выйшлі на волю. Я нагадаю, вясной вызнана на дадзены момант 807 чалавек палітвязнямі і больш за 1260, дакладна 1262 чалавекі знаходзяцца ў базе палітычных зняволеных дысідэнтаў. Толькі 33 з іх ўжо або адбылі свой артыкул, або яны ўжо па нейкіх там прычынах знаходзяцца па-за мяжой крату, скажем так. З іх не прыбраныя крымінальныя артыкулы, але яны ў трошкі іншай пазіцыі. Што кранаецца нашага лідара Мікалая Статкевіча? Я шчыра кажу, калі мяне спытаць, што мяне так рухае ва ўсёй гэтай сітуацыі, што так мяне спанукае біцца за яго, біцца за нашых хлопцаў, біцца за маіх сяброў, Шэры Кот, знаходзіцца за кратамі, Андрусь Войніч знаходзіцца за кратамі. Тут пералічыць можна дзесяткі імёнаў і прозвішчаў. Баляць онкахворыя, баляць людзі з хранічнымі захворваннямі. Яны ўсе не па-за нашай гісторыі, але больш за ўсіх мне баліць, я шчыра кажу, і з нядаўняга часу сама адчуваю вось гэты часовы разрыў, якой проста, ну, ён неймаверна балючы. Марына Адамовіч не бачыла свайго мужа ўжо больш за 500 дзён. Ну, 500 сёння, а гэты тэрмін будзе працягвацца, на жаль, далей, пакуль. Вось 500 дзён без яго, ёй, я шчыра кажу, я не ўяўляю, наколькі гэта не тыдзень, гэта не 2 тыдні, і вось няма таго тэрміну, калі яна дакладна ведае, што яна яго пабачыць.
Гэта неімаверна страшна, гэта неімаверна цяжка. Яна чытае яго лісты, і яна чытае гэта з такім натхненнем і з такой надзеяй, што гэта дапаможа скараціць вось той тэрмін, калі яны сустрэнуцца, як яна піша, вочы ў вочы, калі яна нарэшце зноўку яго пабачыць. Гэта для нас прыватная наша гісторыя, гісторыя актывістаў народнай грамады, таму што мы гэта штодзённа назіраем на прыватныя вочы, і гэта неімаверна баліць. Не ўяўляеце сабе, наколькі цяжка проста бачыць яе, чытаць яе, разумеючы, што яна жыве вось той хвілінай, калі яна зноўку зможа яго абняць. Гэта не наша прыватная гісторыя. Яна не належыць нам, яна належыць ім двом, але гэта такі боль кожнага актывіста, кожнага, хто бачыў іх, хто размаўляў з іх. Гэта неімаверна прыгожая сям'я. Гэта неімаверна цікавыя людзі. Мы ніколі не бачылі сварак паміж імі. Ніколі, аніводнага разу мы не бачылі, каб яны проста маланкамі, мабыць, вачыма адзін у аднаго кідаліся. Ніколі. Гэта, на мой погляд, найвелічэйшае каханне, якое я бачыла ў сваім жыцці. Гэта Марына Адамович, Мікалай Статкевіч. Таму я бы ёй сёння хацела прыватна пажадаць хутчэй сустрэць таго, па кім яна так сумуе. Давайте паглядзім лісты, што ён піша адтуль. І я сёння паставлю вам такой шматочак нашай працы, не маёй. Я толькі была падпевала, што называецца ў гэтай працы, але, на мой погляд, выйшаў годны ролик, за што я Веранікі Мішченка, нашай актывісткі, вельмі ўдзячна за тое, потому што яна, дзейсна, яна займае сваю пасаду не дарма. Яна ў нас адказвае за інфармацыйнае поле, скажу асцярожна, народнай грамады, і, на мой погляд, яна робіць годную працу як валанцёр. Але, як яна сёння напісала, мы ідэйныя, таму гэта нас матывуе. Марына Адамович 15 жніўня размясціла на сваёй старонкі ў Facebook шматочак з ліста Мікалая Статкевіча. Ён пісаў наступнае. Я сёння агучваю тыя лісты, якія яна не зачытвала на відэа. Усе лісты мы публікуем на канале Мікалая Статкевіча, на канале Народнай грамады. Я іх таксама публікую ў сваіх суполках, таму любой ресурс пад відэа вы сёння можаце пабачыць пасыланне на каналы Мікалая Статкевіча. Там мы публікуем усё тое, што прыходзіць да нас, і тое, што Марына Адамович лічыць неабходным даць у паблік. Таму лісты зараз чытаюцца на камеру з яе ўжо агучкай, з яе такой веданнем справы, таму што яна ведае, як Мікалай Статкевіч размаўляе, яна можа гэта перадаць. Я сёння хацела бы зачытаць вам лісты, якія не трапілі ў відэарыс, але тым не менш яны апублікаваныя, і іх можна пабачыць таксама на ресурсах Марыны Адамович і Мікалая Статкевіча ў розных суполках. Марына Адамович 15 жніўня напісала з ліста Мікалая Статкевіча. Калі дэманстратыўна, груба і масава парушаць правілы цывілізаванага свету, то самае меншае, што можна зрабіць, свет адмовіць ад любых кантактаў. Я не лічу гэта санкцыямі, хутчэй рэалізацыі біблейскага запавету. Пазбягай злога. 26 жніўня
задубляваліся лісты. Я яшчэ раз падкрэслю, ліставанне з імі ідзе складана, але ў той жа час, як пані Марына паведамляе, бывае такое, што і па 2 лісты прыходзяць, таму яна дацыруе іх даты атрымання. 26 жніўня яна атрымала ліст, у якім Мікалай Статкевіч пісаў наступнае. У сацыяльнай псіхалогіі ёсць пастулат, што дзяржава не з'яднана агульнай ідэалогіяй. Яна робіцца вельмі неўстойлівай. На мой погляд, вельмі важна, каб агульная ідэалогія шчапляла паміж сабой кіроўную меншасць з большасцю народа. Такой ідэалогіяй можа быць дабрабыт, бяспека, сацыяльны камфорт. Напрыклад, як у Заходняй Еўропе. Веліч дзяржавы, як урашкі. Абарона самага прагрэсіўнага вучэння ад агрэсіі імперыялістаў, як у КНДР. Некалі ў СССР і на Кубе, абарона і распаўсюд адзінай сапраўднай веры, як у Іране і Саудаўскай Арабіі. Абарона незалежнасці і гэтак далей. Калі аб'яднаўчай ідэалогіі няма, ці грамадства лічыць уладу няздатнай рэалізоўваць яе мэты, адзінай сапраўднай мэтай кіроўнай меншасці ў вачах народа застаецца захаванне свайго становішча і крамавой базы. Доўга такое не працягнецца. Калі ж вярнуцца да нашай сітуацыі, то з дабрабытам і бяспекай тут усё горш. Вера, веліч і прагрэсіўнае вучэнне – гэта не пра нас. А незалежнасці нашай можна пагражаць толькі адзіны донар сістэмы, які гэтую незалежнасць скупае па кавалкам у яе ж. І таксама 26 жніўня было апублікаванае пісьмо, быў апублікаваны ліст. Мікола Статкевіч піша: «Прачытаў кнігу Кафкі. Тут такія рэчы чытаюцца добра. Акрамя яго твораў, прачытаў матэрыял з размоваў Густава Янацка з Францам Кафкай, запісаны Янацкам. Уразіла глыбіна разважанняў Кафкі, праўдзівасць яго прагнозаў пра тыя жахі, якія напаткалі Еўропу праз дзесяцігоддзе пасля яго смерці. Прывяду тут 2 цытаты, бо яны кароткія. Узровень масы залежыць ад свядомасці адзінак. І шчасце выключае стратнасць, хто захоўвае здольнасць бачыць прыгожае, той не старэе. Гуляючы на прагулцы, займаюся фізкультурай, шмат чытаю, шмат бачыў пра беларускіх паваенных аўтараў. Дабротная някепская літаратура цікавая мне найперш сведчаннем пра жыццё, характары і светаўспрыманне звычайных вайсковых беларусаў, сучаснікаў аўтараў. Асабістае адкрыццё высокі мастацкі ўзровень Вячеслава Адамчыка, чужая бацькаўшчына. На волі, у пастаянным інфармацыйным патоку ўсё гэта чытаць цяжка, а тут і трокрап'е. – 28 жніўня Мікола Статкевіч, пані Марына Адамович атрымала звестачку ад яго. Ён агучыў свае меркаванні наконт таго, што адбывалася падчас масавых затрыманняў журналістаў у Беларусі. Вы памятаеце, што рэпрэсіўны каток пайшоў па незалежных СМІ, па лаяльных СМІ, і такім чынам за кароткі тэрмін была выкашана амаль уся інфармацыйная, можна сказаць, такая структура незалежных СМІ, умоўна незалежных, але ў той жа час, якія больш-менш падавалі інфармацыю аб'ектыўна. Мікалай Статкевіч піша: «Заўчора ў Савецкай Беларусі прачытаў, што за Белпанам прыйшлі і пісьменнікаў ліквідуюць. Наконт СМІ я табе свае меркаванні ўжо пісаў. Толькі заганяюць усю аўдыторыю на тэлеграм-каналы, якія ўлада кантраляваць не здольная. Але, калі ліквідуюць саюз пісьменнікам, то гэта можа стаць непараўнальнай стратай для нацыі. Я нагадаю, саюз пісьменнікаў існуе існаваў, яго ліквідавалі з 1934 году. З 1934 году і лукашыст яго знішчыў. Гістарычна знішчыў саюз пісьменнікаў. Але не інфармацыйна.
Мы ўпэўнены, што ён аднавіць сваё існаванне падчас, калі Беларусь будзе вызваленай і незалежнай, безумоўна. Але калі ліквідуюць саюз пісьменнікаў, то гэта можа стаць непапараўнай стратай для нацыі, бо пры СП існавала сістэма навучання маладых беларускамоўных літаратараў, школы, семінары, конкурсы. Калі гэтая сістэма будзе страчана, то гэта адмоўна паўплывае на пераемнасць пакаленняў у беларускай літаратуры. Адзінае спадзяванне, што саюз пісьменнікаў неяк выкруціцца, наладзіць гэтае навучанне праз інтэрнэт пры якіх-небудзь ацалевшых арганізацыях ці часопісах, калі нешта яшчэ ацалела. На навучанне патрэбны рэсурсы. Думаю, што тут чытачы маглі б дапамагчы, купляючы кнігі ці проста ахвяруючы грошы. Чым болей моцнай, болей кантрастнай для навакольнага асяроддзя робіцца анамалія, тым большая рэакцыя на яе гэтага асяроддзя, тым меншы час існавання анамаліі. Закон прыроды, аднак, піша Мікалай Статкевіч. Яго ліквідавалі ў 98 годзе. Зараз гучная справа, калі з дзяржаўнага рэестру прыбралі саюз пісьменнікаў. Гэта ўжо афіцыйныя звесткі, якія мы атрымлівалі за астатні час. Я магу памыляцца, таму што, шчыра кажу, я да нядаўняга часу не сачыла асабіста за такімі суполкамі, таму што шмат працы і дзейсна. Мікалай Статкевіч аб гэтым піша. У свеце тых падзей, якія вакол нас адбываюцца, чытаць яшчэ нешта дадаткова, гэта вельмі складаная гісторыя. Вельмі складаная. Я спрабую пачаць чытаць ужо доўгі час, і проста ў сілу адсутнасці часу у мяне не атрымліваецца. Хаця ў мяне заўсёды, я ўжо распавядала, я калі была ў Беларусі, у мяне кнігі, ведаеце, яны так стаяць адна за адной, што я хацела бы прачытаць. Вось яны ў мяне так адна за адной і стаяць дагэтуль. Таму будзе час, конечно, прыдзелім гэтую увагу. Я магу памыляцца, я магу мабыць, блытаць даты. Пішыце мне аб гэтым, я буду выпраўляцца і удакладняць інфармацыю. 1 верасня Мікалай Статкевіч паведаў, 1 верасня атрыманы ліст. Гэта ліст падаецца ад 18 жніўня. 18 жніўня Мікалай Статкевіч яго напісаў, пані Марына Адамович атрымала яго 1 верасня. Па Беларусі лісты ідуць, паталок 1-2 дня. Гэта цэнзура колькі часу прыдзяляла вывучэнню пастулатаў Мікалая Статкевіча. Гэта добра. Мабыць, там нешта ў галаве такое шчокнець, яны паслухаюць афіцэры, згадаюць, хто яны. Хаця ім гэта ўжо не дапаможа ніфіга, але тым не менш, мабыць, там нешта ў галаве перамкне і стануць людзьмі, а не ублюдачнымі тварынамі, якімі зараз з'яўляюцца. Мікалай Статкевіч напісаў наступнае. Чытаў у савецкай Беларусі, што могуць з Канстытуцыі выкінуць прымкненне да нейтралітэту. Не згодны, бо лічу, наш ваенны нейтралітэт патрэбны ўсім. Найперш, безумоўна, нам, але і Расіі, і Захаду таксама. Бо як толькі ў іх усталёўвалася агульная мяжа, праз пэўны час пачыналіся вялікія войны. У 1812 годзе, калі Напалеон захапіў Маскву, у Першую сусветную вайну, калі ў 1918 годзе немцы пры жаданні маглі захапіць тагачасную расійскую сталіцу Петербург, але задаволіліся брэсцкім мірам. У 1941, калі яны дайшлі да Масквы, у пасляваенны час, калі працяглая агульная мяжа паміж савецкім блокам і Захадам выклікала халодную вайну і гонку ўзброенняў, якой Савецкі Саюз не вытрымаў і разваліўся. Таму хаця б на найбольш для Масквы небяспечным накірунку з Захаду агульнай мяжы ў іх і іх блокаў быць не павінна. Не кажу пра тое, што любы канфлікт паміж імі можа прывесці да ўжывання тактычнай ядзернай зброі на нашай зямлі. І што тады застанецца ад Беларусі? А калі ад тактычнай бакі пяройдуць да ўжывання стратэгічнай ядзернай зброі, то і ад усяго свету. Гэта наконт таго, што шмат там розных паведамленняў прыходзіць пра нас. Мы дакладна чытаем вам меркаванні Мікалая Статкевіча, і у большасці сваёй з гэтым пагаджаецца каманда Народнай грамады. Я шчыра кажу, мы не заўсёды адзін з адным пагаджаемся, але у нас няма такога паняцця, як спрэчка,
у нас ёсць паняцце канструктыўнага дыялогу. Я ўжо распавядала, якім чынам у нас прымаюцца тыя або іншыя рашэнні, таму вось гэтага брудамітання адзін у аднаго актывісты не робяць. Амаль. Ёсць некаторыя у нас, ну, таксама, ведаеце, вялікая сям'я, і там не без некаторых, але у той жа час агулам магу сведчыць пра тое, што мы ідзем вось такой адной цэльнай камандай, як адзіны кулак, і нас не разбіваюць, нас не могуць паміж сабой ілбамі сталкнуць, хаця спрабавалі, канешне. У нас шмат правакацый краналася, калі спрабавалі актывістаў просто, вось, што называецца, на нейкім пытанні сутыкнуць, але я зноўку падкрэсліваю, я шчыра дзякую камандзе, яна разумная, яна разумее, што нас зараз будуць спрабаваць расцягнуць у розныя бакі паміж сабой, але ў чорнашматачнікаў нічога не атрымліваецца, чэкісты не ведаюць, як ім вось вбіць вось гэты клін паміж актывістамі. Не атрымаецца нічога, таму што мы разумнее за вас. У нас не сіла, у нас розум. А розум – гэта наша сіла. Таму тут я заўсёды казала, розум пераможа. Вы можаце быць вялікім шкафам, але я нагадваю, што гэты шкаф вельмі гучна падае. 13 верасня пані Марына апублікавала ліст ад Мікалая Статкевіча, якой пісаў наступнае. У дзяцінстве, калі ў СССР пачаўся бум усходніх адзінаборстваў, сярод хлапчукоў хадзілі гісторыі пра кропкі на целе чалавека, удар у якія спачатку не выклікае знешніх праяваў, але праз пэўны час прыводзіць да смерці. І адзін з удзельнікаў адзінаборства спачатку хваліцца перамогай, а потым памірае ад такога удару. Не ведаю, ці праўда бываюць такія адкладзеныя перамогі, ці адкладзеныя смерці, з якога боку паглядзець у адзінаборствах, але ў палітыцы яны бываюць дакладна. І ў некаторых ўсё не могуць скарыстацца са сваёй палітычнай, і некаторыя ўсё не могуць скарыцца са сваёй палітычнай смерцю, з нашай адкладзенай перамогай 1 верасня 2021 году. Гэта спіч зноўку пра зоўнішнюю гісторыю, якая даносіцца туды, і яны спрабуюць вось такім чынам паведаміць. Пан Мікалай Статкевіч сваім пасылам дае нам зразумець, што ён усё цудоўна там разумее, і вось тая інфармацыя, якая да яго трапляе, ён яе вельмі важліва аналізуе і ўжо надае на волю ў выглядзе вось такіх караценечкіх паведамленняў. Але зноўку кажу, што калі ты чытаеш скрозь строк і разумееш, пра што ён можа пісаць, гэта ліст ператвараецца адразу у такой, видите, маячок, што або працуйце далей, або дзейце. 21 верасня 2012 году пані Марына перапосціла гэты ліст. Яна паведаміла наступнае. Мікола намыліў мне шыю за закінутыя заняткі. Здароўе – гэта капітал, і ў яго трэба інвеставаць. У мяне тут сітуацыя, безумоўна, спецыфічная. Час ёсць, а выбар заняткаў невялічкі. Але імкнуся так іх арганізаваць, каб часу ўвесь час не ставала, каб як узнагарода сабе ў канцы дня гадзіну пачытаць лёгкую кніжку. Усё гэта дазваляе захоўваць найперш нармалёвы псіхалагічны стан. Выбіць з яго не могуць ні візіты ў карцер, ні фантаны тут. І час ідзе хутка, нават вельмі хутка. А ў выніку фізкультурныя плечы хутка будуць пачынацца з уроўню вышэй. Яшчэ і смяецца. А вось што рабіць беднай жанчыне, якая касцюм яму новы купіла 18 снежня? Прымерыць не паспеў. А цяпер што, выкідаць? Няма парадку ў гаспадарцы. Вітанне з древняга Лучэцка, або Лучэцка, напэўна. Вітаю. Калі цыган ненавідзеў не менш Статкевіча?
Да, Васіль Быкаў, вершы якога ён чытаў. Ведаем, чыталі, чулі, прабачце. Наконт таго, што пані Марына нам распавядала, што нягледзячы на тое, што Мікалай Статкевіч знаходзіцца за кратамі, у яго вельмі плотны графік. Вы не паверыце, але ён распісаны да хвіліны, і ён як афіцэр яго вельмі датрымліваецца. З нагоды гэтага нам стала вядома, што камера, у якую яго памясцілі астатні раз, яна літаральна на шконку шырыной, таму што ён казаў, што калі ён робіць фізкультуру, ён не можа рабіць фізкультуру, таму што локці упіраюцца ў мур. І Мікалай Статкевіч, ён вельмі дысцыплінаваны чалавек, вельмі, проста, ну вось да мозаку касцей, шчыра кажу, таму што у яго распісаны дзень, у яго асабісты распарадак, і пры гэтым чалавек не страчае пачуццё гумару. І пры гэтым ён гэта пачуццё гумару, вось гэтую энергію перадае Марыне. І Марына таксама шмат жартуе. Хто яшчэ не ведае, я вам раю зайсці на старонку Марыны Адамовіч, дзе у яе ёсць асабісты блог пра іх жывёлін, пра іх тварынаў, якія ў іх жывуць. З тым смехам, з тым сарказмам, з якім піша Марына пра іх, я вам шчыра кажу, я даўно не сутыкалася. Я з задавальненнем з яе пагаджэння публікую ў свае суполкі гэтыя расказы, якія напіша ў Facebook. Я шчыра кажу, сябры, калі у вас дзесьці знікае настрой, зайдзіце на староначку Марыны Адамовіч, вы заўсёды там знойдзеце цудовы, проста энергетычны такой праменьчык, якой вас праб'е да сэрца, і вы не будзеце депрэсаваць ніколі. Бярыце прыклад з Марыны Адамовіч, дарэчы, я шчыра кажу, я натхняюся ёю. Я не магу сказаць, што гэта ідэал маю жанчыну, у мяне няма ўвогуле ніякіх ідэалаў, у мяне няма такіх, каб я проста слухала і не разважала самастойна, але ў той жа час, вось я кажу, калі ты разумееш, што цябе прабівае, што, мабыць, у цябе нейкія дрэнныя падзеі адбываюцца, у цябе такое пачуццё, што ты вось, ну, неяк сябе дрэнна пачуваеш і знікае настрой, накатвае нейкія дэпрэсія. Я шчыра кажу, я захожу да пані Марыны на старонку ў Facebook і разумею, што не ў яе горш, у яе па-іншаму. Але яна знаходзіць у сабе сілы яшчэ жартаваць. Гэта клёва. 28 верасня пані Марына апублікавала ліст. Пасля перапынку атрымала адразу 2 лісты ад Мікалая Статкевіча. Як заўсёды лаканічна. Ён выдаў шмат інфармацыі, якая мяне найбольш хвалявала. Пачну з важнага. Пасля новага прызначэння нашага суддзі найбольш баялася, ці не пачнецца суд нанова. Мікалай пісаў: што тычыцца суда, то не хвалюйцеся. Дублёр сядзеў ад пачатку. І мне ад пачатку сказалі пра гэта мяркуемае прызначэнне як узнагароду. Пра тое я адразу там і спытаўся. Ну, а адказ на другое пытанне з вялікай долей верагоднасці атрымала я сама. Прыйшла чарговая адмова з суда, што на заяву, адмова з суда на заяву аб спатканні. Все тое, што і раней, акрамя прозвішча суддзі з высокай верагоднасцю, прыблізна 100%, што гэта той самы дублёр. Так што суд коскі, які цягнецца ўжо 4-й месяц, працягнецца і далей. Постскрыптум. Мікалай па-ранейшаму у ім не ўдзельнічае. Дзевятага кастрычніка мы атрымалі паведамленне наступнага характару. З апошніх, напрыклад, даведалася, што ў Мікалая ў камеры ацяпленне так і не ўключылі. Ну, гэта да папярэдняга паведамлення пра ваду са сцяны. Мы насамрэч усё гэта даўно ўжо праходзілі. Адчуваю сябе нармальна, піша ён. Ацяпленне ў камеры не працуе. Традыцыя, усмешка. Раніцай кожны дзень абліваюся па пояс халоднай вадой. Не таму, што іншай няма, а яе дзейсна няма, а для загуртоўвання. Так што не хвалюйцеся. Гэта ён пісаў 29 верасня 2021 года. І яшчэ. У Мікалая шклянка заўжды хутчэй напалову поўная. На вуліцы такое сонечнае бабінае лета,
На прагулцы адаграюся, бо ў камеры цяпер нашмат халадней, чым у турэменных дворыках. Перад прагулкай мушу распранацца, калі яшчэ такое было. Гэта было напісана 3 кастрычніка 10 дзён таму. Разумных людзей без пачуцця гумару не сустракала. Ну, мабыць, мы спрабуем сябе трымаць вось у такім тонусе, таму што, яшчэ раз скажу, у нас няма, ну, і жадання няма, шчыра кажу, і, напэўна, мабыць, магчымасці няма зараз опусціць рукі. Я жыву зямлёй. Сёння я атрымлівала паведамленні ад нашых партызанаў. Сёння яны шмат мне пісалі зранку. Я бачу сваіх сяброў у чаце, я ведаю, хто яны. Я разумею, у якіх яны ўмовах, але тым не менш. Яны пераходзяць гэты страх, чым актывісты, мабыць, чаму вось актывісты, а там людзей, кажуць, там населенне, або там, ну, людзі розныя, што актывіст, ён прайшоў вось гэтую мяжу страху. Мы звыклі да таго, што адбываецца вакол нас. Яшчэ раз скажу, актывіст – гэта стан душы. Ты разумееш, што дзесьці цябе слухаюць, ты разумееш, што дзесьці цябе цытуюць на жоўтых слівах, а мяне асабіста, я кажу, я там роблю контент просто, Геббельс ТВ, калі ласка, ну, не аплаціце паслугі, я не ведаю вас глядзець, таму што мы там зоркі, што называецца, тэлеграм-канала і ютуба. Вось, таму, на мой прыватны погляд, не будзе ў нас ужо такога жыцця, дзе мы бы не бароліся за правы, мы бы не бароліся за яшчэ большую незалежнасць, дзе мы бы не адстойвалі праўду. Ну, вось гэта ўжо пайшло, уже гэта не спыніць ніколі. Таму, сябры, зараз я хацела бы вам ужо напрыканцы включыць ролічак, якой быў зроблены Веранікай. Не забывайце, што ваша дапамога вельмі важлівая для нас. Сёння мы у сваёй камандзе абмяркоўвалі, што нам рабіць. Або мы ідзем працаваць і хвалюемся за свой матэрыяльны лёс, але пры гэтым ёсць верагоднасць, што мы страчаем Беларусь. Або застаемся вось такімі ідэйнымі. І працуем на карысць Беларусі. І вось тут я хацела бы адзначыць. Паміж хлебам і волей я ніколі не аберу першае. Няхай у цяжкіх абставінах, няхай пад нейкімі умоўнымі пагрозамі, якія шлюць нам нашы чэкісты. Не спыніць, не разбіць, не стрымаць. Мы як працавалі, так і будзем працаваць. Таму што мы не праплочаныя шлёндры, а ідэйныя актывісты і дзеці сваёй Беларусі. Зараз я вам пакажу тое, што было зроблена сёння. І я вас вельмі прашу, верце ў будучыню, верце ў сябе. Тыя, хто лічыць, што мы злілі пратэст, што пратэсту няма, гэта не так. Паверце мне, гэта не так, таму што штодня я на зямлі. Штодня я з імі абмяркоўваю шмат пытанняў. Потым некаторыя з іх вы бачыце ў пабліках. Мы не можам распавядаць пра гэтую працу, таму што яна напрамую кранаецца нашых актывістаў. Але в той жа час яны нам адтуль паведамляюць, што барацьба трывае. І дзякуй за тое, што вы робіце. Калі мы разам, мы створваем адзін кулак і можам моцна ударыць. Я з вами вітаюся, прыемнага прасмотру. Заўтра паслухаем класную песню. Сёння не стала вам яе ставіць, таму што яна бы тут трошкі была не ў тэму, але заўтра прыходзіце на эфір, таму што будзе для вас вельмі прыемны сюрпрайз. І, канешне, мы абмяркуем астатнія навіны, астатнія падзеі ў Беларусі. І памятайце, пакуль жывуць беларусы, жыве Беларусь. І слава Україні!
принять участие в революционном перевороте. Сегодня вы молчите, завтра вас отдадут приказ стрелять в свой народ, ваших отцов, матерей, братьев, сестер. Выбор надо делать сегодня. Завтра может быть поздно. Завтра может начаться гражданская война. Белорусское размурование войсков. А ты верни, что украл. Верни нам выборы, а то мы сами придем и их отнимем. У него интуиция работает. Он говорит, да, может быть, в чем-то там стратегически он дурак, но вот в тактических вещах он понимает. И он хитрый очень. Дякую, дякую за подтримку. Клики натовп людей йде за нами. Я думаю, що такого не здаралося каля усходнього вокзалу. Чоловік і його допомагати реально захопили владу в Україні. Ну, коли казати термінами Кримінального кодексу, артикул 357, этот человек незаконно протягнув своє конституційне повномочия. Беларусь будет вольной! Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Работа, конечно, непростая. И Николай Статкевич представляет один из регионов, где эта работа социал-демократов особенно осложнена. Николай представляет платформу, которая действует в этой стране, и мы активно его поддерживаем. Тому що в этом будинку у більшості людей, які тут типа працюють, по нашому розумінню поселився лукавий, нечистий дух. И мы запросили святара, каб он окропил святой водой этот будинок, каб выгнал лукавого, нечистого з душаў гэтых людей, якія сядять тут. Я просил бы святара зробить свою боскую святую справу. Господи всемогущий, призываю к Твоей допомозе и окропляю этот будинок святой водой для выгнания тих сатанинских сил, які засели у гэтым будинку. Свобода буде провести живий репортаж. Ну і хто зможе приїхати туди і поудзельнічати у цій акції. Так само, я думаю, будуть мати ураження і зможуть послухати вірші репресованих поетів, які будуть читати і літератори, і удільники цієї акції «Ночь розстріляних поетів». Дякую. Покаялись, там зла не робили. Покайтесь перед народу и себе. Пришел ваш час опошли тому. Ганна. Шановна господарня старшиня, шановна господарство. Для мяне вялікі гонар атрымаць гэты медаль, гэтую ўзнагароду, але удвая более вялікі гонар атрымаць гэта ў такі дзень. Калі сёння мы здолелі нарэшце праз такі час ушанаваць наших герояў. Ведаеце, все ж таки треба признать, что задачи и мэты, якія ставила 101 з паловай год тому Рада БНР, яны не былі реалізаваны цалкам. У нас нема устойлівай
незалежнасці, у нас немає ще пакуль беларускай Беларусі. Зараз зноў расце пагроза нашай незалежнасці. І ведаеце, гэта як знак з нябёсаў. Нашы мёртвыя вярнуліся да нас, каб стаць побач, каб узняцца, даць прыклад, даць сігнал, што Беларусь трэба бараніць. Гэты сігнал, гэты знак не быў пачуты той бандай, якая зараз кантралюе Беларусь. Яны паспрабавалі гэта праігнараваць. І атрымалася так, што гэты падарунак нябёсак, гэты чын мёртвых, якія не пакінулі нас у бядзе, застаўся не для нас. Нам патрэбны яны былі. І што атрымалася, нават мовы нельга было там, не хацелі напісаць па-беларуску. Прэзідэнты, ганаровая варта, дзе гэты? Нема. І ведаеце, такое уражанне, што гэта не людзі, якія не маюць дачынення да Беларусі там ляжаць. Але сёння адбылося тое, што павінна было адбыцца. Хай не было там прэзідэнтаў і ганаровай варты, але па людзях было відно, чые гэта героі. Нам прыйшлося перасякаць межу. У нас 30 чалавек не здолелі атрымаць візу, на 25 іх запісалі толькі з адной народнай грамады. Але колькі людзей, там людзі падыходзілі ад Ельні каля Украіны, там з усёй Беларусі простыя людзі прыехалі, паказалі, гэта нашыя героі, мы вяртаем сабе іх. Жыве Беларусь! Таму зараз яны зараз у Сочи ад яго патрабавалі самае галоўнае, не гэтыя дарожныя карты. Смешно, это полбеды этыя карты, ён іх падпіша, нікуды не дзенецца. Патрабавалі, каб ён не ішоў на выбары, хоць сына, хоць каго давай. Толькі давай новую фігуру, бо цябе ненавідзяць. Але гэта вот ён не аддасць, ён нас здасць. А вот эту магчымасць, эту асалоду, эту наркотик, гэты атолады, ён не аддасць. Мы ведаем, што рабіць. Мала не паддасться, поверьте, будзе весело. Мы падымем на уши всю Беларусь. У нас ёсць сродкі, у нас ёсць магчымасці. Я маю на увазе сродкі, это значит люди найперш. Люди готовые. Мы подрыхтовали бойцов. Мы готовы. Самая великая небезпека сдачи этой крепости – это здрада. И самая страшная здрада, коли здрадник – комендант крепости, коли он везде таемные перемовы, кам за гроши сдать крепость. Тогда одиное уратование, один шанец уратовать эту крепость – это повесить здрадника на городских воротах. Большая просьба к вам. Мы будем к вам обращаться. Просьба дать ваше согласие войти во все инициативные группы всех кандидатов протеста. Если меня зарегистрируют, чтобы ваш этот шаг не пропал, просто войдите. Поверьте, все кандидаты протеста достойные, сильные люди. Вот как Сергей. Для регистрации 31 инициативная группа. А вот вы, кстати, вышел самый главный кандидат. Я, наверное, закончу вас тогда. Спасибо, что пришли поддержать кандидатов протеста. Беларусь, мы показываем тебе, как делать. Самое главное, что вы сделали сегодня, подписались ногами. Вы пришли сюда. Вы показали, что вы не скоты. Вы показали, что свободные люди. Беларусь, берите пример с этих людей, с этих героев, которые пришли первыми, когда было еще неизвестно. Самое главное, даже не то, что мы говорим, не то, что мы подписали, просто мы пришли. И это самый важный знак и сигнал для этой банды власти. Криминал не треба. У меня детектив, а у вас будет криминал. Я сам, коли что, выйду там и... Едем с Николаем Статкевичем на Комаровку, за нами едет милиция. Нас преследуют. Вітаю всіх, виходьте. Сьогодні 7, 14 і далее. Вероятно, будут брать. Их маловато, будут просто провожать, мабуть. Ну, это, конечно, больше подобно... Выходит из машины, так, бежит сюда, открывает дверь. Кто вы такой? Кто вы такой? Документы покажите. Документы покажите. Кто вы такой, блин? Кто вы такой? Задерживают, смотрите. Вот из лучника, выбежали из лучника. Фотографию фамилию, дайте, чтобы вы знали, что... Так, с двух сторон.
Дайте мою машину! Представьтесь, назовите себя. Так, это что за гопники такие? Дай так. Забрал ключи, забрал ключи. Представьтесь, коли ласка, дайте мне документы. Звоните в милицию. Забрал ключи. Звоните в милицию, на нас нападают гопота. Потерян дороги. В обстоятельствах характера, психологической подготовки белорусов общество сделало все, что могло. Мирный массовый длительный протест. Честные выборы – это когда кандидат не участвует.